Магістра. Ігор Кузьмініч. Казачка про Пятра, казу і каляды. Гэтая казачка пра часы даўнія-старадаўнія. Было гэта так даўно, што ніхто не памятае калі. А казачку гэтую мне расказала сама каза на мінулыя каляды. Жыла ў тыя даўнія часы каза. Залатыя рожкі, тоненькія ножкі, мяккая паўсцінка ды шэрая спінка. Нястомная яна была. Штодня раненька ўставала, сонца клікала, ды па зямлі нашай скакала. А там, дзе каза ходзіць, жыццё родзіць. Дзе каза нагой, там бульба капой. Дзе каза рогам, там жыта стогам. Да чаго каза дакранецца, тое абуджаецца. З рана і да позняй ночы скакала нашая козачка, жыццё памнажаючы. Ужо і сонейка стоміцца, ды кажа: «Козачка моя, козачка, пойдем спать. Стомилася я». А каза сонейку у адказ: Так, пойдем. Адно заскочу ў садок, каб яблычкі ўрадзілі. Ну, цяпер усё? Пытаецца сонейка. Так, толькі на рэчку загляну, каб рыбкам што есці было. Таму доўгія ў тыя часы былі дні і каротенькія ночкі. Толькі ляжаш спаць, а ўжо ранак. Ад таго цёпла на нашай зямлі было увесь час, толькі лета. А зямля радзіла, нават параўнаць няма з чым. І жыў у тыя часы Пятро. Слаўны быў гаспадар, гандлем займаўся. Добра ўмеў гандляваць, бо пераканаць мог любога. Добра ўмеў размаўляць па-беларуску, а да таго ж і на чужых розных мовах спраўна гаварыў. І ўсё ў Пятра было добра, і здароўе, і каханне, і гаспадарка. Заможны ён быў, але пра грамаду сваю не забываў. Траціну ўсіх заробкаў на тое, каб ладзяць дарогі, масты ці на іншыя агульныя патрэбы аддаваў і на нямоглых, якія самі зарабіць не маглі. Ведаў ён, што талент у гаворцы яму дадзены, каб людзей радаваць, карысць ім прыносячы, а не каб грошы хаваць ці сябе выстаўляць. За гэта не толькі багацце меў гандляр Пятро, але і павагу кожнага. Але была адна бяда ў Пятра. Не было ў іх з жонкай дзяцей. А дзяцей Пятро любіў і бедаваў за таго, што іх не мае. І надумаў Пятро да сябе ў хату казу запрасіць, каб яна ў сям'ю дзетак і шчасце прынесла. Сустрэў раз Пятро казу, ды і кажа: «Чуў я, што ты шчасце ў дом прыносіш. Зайдзі, пасядзі ў нас на слоне. Зачакаліся мы з жонкай дзетак малых». Ну што? Кажа каза. Чалавек ты добры, прыстойны. Чаму бы не пасядзець? Адчыняй хату. Зайшлі яны ў хату, а Пятро казе: «Можа, квасу вып'еш з дарогі?» Добра, квасу вып'ю і адразу пайду, бо справаў маю яшчэ шмат. Не магу затрымацца. Адказвае каза. Наліў Пятро квасу, ды пытаецца: «Дык можа ты чаго з'ясі? Моя жонка добрую куццю з мёдам гатуе». Добра. Згадзілася каза. Куццю я ніколі не ела, то пакаштую. Паставілі куццю перад казой, а Пятро байкі ёй баіць пра жыццё, пра свет. А каза заслухалася, ды і забылася, што трэба ісці. Зусім загаварыў яе Пятро. Сядзіць каза, Пятра слухае, ды куццю есць. А як толькі даядае, жонка новай куцці лыжку падкладае. Так і засталася каза ў Пятра ў хаце. Сонца бачыць, няма казы, ды і пайшло сабе да хаты. Не стала каму сонца падганяць, таму дні сталі кароткімі, а ночкі доўгімі. З-за таго, што каза не хадзіла, не скакала па лясах і агародах, трава пачала жоўкнуць, лісце ападаць, і прыйшла на зямлю восень, а за ёй і зіма. Холадна стала, і замест дажджу пачаў падаць снег. Дзіўна ўсё гэта было людзям бачыць, бо ніколі яшчэ на зямлі не было зімы. Раней толькі лета і было. Пачалі людзі збірацца ды раду радзіць, што ім рабіць далей і як ім казу шукаць, каб яна лета вярнула. Апрануліся яны ў кажухі, як
каза, зрабілі зорку нашу беларускую васьміканцовую замест сонца і пайшлі па хатах шукаць, дзе каза спынілася, і развесяліць яе, калі яна стамілася. З хаты ў хату ходзяць, каляду водзяць, казу шукаюць, у людзей пытаюць. Да кожнага як зайдуць, то людзі дзякуюць, што яны казу шукаюць, падарункі розныя даюць. І прыйшлі калядоўшчыкі да Пятра. А ён з казой за сталом байкі ёй бае, а жонка казе куццю падкладае. У хаце дабрабыт і шчасце. Разам з імі за сталом сядзяць, куццю ядуць, Пятра слухаюць. Зайшлі людзі, толькі пачалі казаць, а Пятро ім: Добрый дзень вам, госцейкі. А што вы так прыйшлі, ці казу нашу павесяліць? Бачце, каза стамілася. Можа, развесяліце яе як? Давайте песню ў славу казе разам заспяваем. Го-го-го, каза! Го-го-го, шэра! Го-го-го, каза! Го-го-го, шэра! Панеслася па хаце. Бачыць Пятро, што спадабалася песня казе, зараз будзе выходзіць з хаты. Тады Пятро кажа: Дзякуй вам, людзі, што прыйшлі да нас у хату. Каза ў мяне ў гасцях, таму дабрабыту і шчасця многа маю. То я імі з вамі падзялюся. Даставайце свой мех. І аддаў Пятро людзям траціну шчасця і дабра. Узрадаваліся калядоўшчыкі і пайшлі па хатах, а каза кажа: Не пашкадаваў ты шчасця для людзей. Добры ты гаспадар, то яшчэ ў цябе пасяджу. І яшчэ каза засталася, пакуль дзеткі малыя не з'явіліся. А як нарадзіліся ў Пятра з жонкай дзеткі, 2 дачкі і 2 малюпахі-сыночкі, развіталася каза з Пятром і пайшла іншым людзям шчасце і дабрабыт несці. Каб каза прыходзіла, ставяць людзі на каляды куццю, бо вельмі каза куццю з мёдам любіць. А як завітае каза да каго ў госці ды ўбачыць, што не дзеліцца сваім шчасцем гаспадар з людзьмі, пакрыўдаваць і адысці можа. Таму і стараюцца ўсе як могуць дагадзіць казе і калядоўшчыкам, каб шчасце ў іх хаце затрымалася. Дае на пакуце весь у золоце святэечо. Да каля яго ты жанака яго святэечо. Да каля яе ты дзеткі яе святэечо. Дае на пакуце весь у золоце святэечо. Добрый вечер тому, кто в этом доме святым